Добрый дзень! Кола агляду вяртаецца. Нас не было некаторы час, экзамены і ўсё такое, але цяпер мы зноў тут і хутка будзе яшчэ больш новых відэа. Дык вось, сёння я вырашыў палезці ў чужую рубрыку і зрабіць агляд на новы фільм ад Marvel «Чалавек-павук». Што ж, новы павук у выкананні Тома Холланда ўпершыню з'явіўся ў мінулым годзе ў грамадзянскай вайне. І нягледзячы на тое, што ён там быў усяго хвілін 10, гэта было крута. І экшн-сцэны з ім былі вельмі вясёлыя, хаця іх папсаваў крыху рускі дубляж, у якім я глядзеў фільм. Але, тым не менш, я чакаў яго сольны. Бо я, як і напэўна многія з вас, быў вялікім фанам Чалавека-павука яшчэ ў дзяцінстве. Праўда, я не шмат глядзеў серыял 90-х, і больш за ўсё ностальгію ў мяне выклікаюць фільмы Сэма Рэймі з Тобі Магуайрам у галоўнай ролі. Фільмы былі класныя, з добрым балансам драмы і экшана, але трэцяя частка ўсё сапсавала, і франшызу прыйшлося перазапускаць. І вось тут у Marvel пачаліся праблемы, бо ў 2008 яны пачалі свой кіносусвет са шматлікімі фільмамі і героямі. Пачалі яго пад эгідай Диснея. Але правы на персанажа Чалавека-павука былі ў студыі Sony. Менавіта таму падзеі фільмаў, у рускамоўным пракаце атрымаўшых назву «Новы Чалавек-павук», адбываліся ў абсалютна іншым сусвеце. І вось калі людзей X, у якіх ёсць свая крутая франшыза, зараз ужо практычна немагчыма ўявіць у кінасусвеце Marvel, то вось павука там вельмі не хапала, бо ён жа візітная картка коміксаў Marvel. Таму вельмі прыемнай навіной стала тое, што Sony і Disney падзялілі правы на гэтага персанажа, і ён нарэшце далучыўся да сусвета. І мне падаецца, што назва рэмейка Homecoming прысвечана менавіта гэтаму, а не выпускной вечарыне, не такому ўжо і важнаму сюжэтнаму моманту. Дык вось, скажу адразу, што фільм мне вельмі спадабаўся, але зараз падрабязней распавяду, чаму менавіта. Пачну з сюжэтных момантаў. Самы, напэўна, відавочны момант, пра які можна зразумець, проста паглядзеўшы на Тома Холланда, Чалавек-павук нарэшце стаў сапраўдным школьнікам. Памятаеце Магуайра, ён хоць і сыграў добра, выглядаў як, можа, студэнт курса так 5-га, ні ў якім разе не як старэйшы класнік. Ды і праблемы ў яго былі больш дарослыя. Пошук працы, спроба зарабіць грошы. У другой частцы ён нават ужо жыве асобна і самастойна, як абсалютна дарослы чалавек. Таму ўсе гэтыя фразы ад людзей у цягніку, што гучаць неяк не вельмі дарэчна. У фільмах Гарфілда з гэтым было ўжо крыху лепей, але ўсё роўна да школьніка ён не дацягваў. А з Холландам такой праблемы няма, бо хаця яму зараз ужо 21, выглядае ён на ўсе 15. Мы верым, што ён школьнік, і на першы план у сюжэце выходзіць менавіта тое, як Пітер Паркер спрабуе сумяшчаць сваё жаданне стаць героем са звычайнымі школьнымі справамі, знаёмымі кожнаму падлетку. Падобныя праблемы былі і ў Тобі Магуайра ў другой частцы Чалавека-павука, але, зноў жа, яны былі паказаны з погляду ўжо дарослага чалавека. А такая падлетка-арыентаванасць сюжэта новага фільма падаецца мне больш лагічнай для Чалавека-павука, бо ў гэтым і ёсць адметнасць гэтага персанажа. Гэта не мільярдэр-плейбой, як Жалезны чалавек ці Бэтмен. Гэта не бог, як Тор ці Супермен. Гэта звычайны падлетак, праблема якога знаёмая большай частцы аўдыторыі гэтага фільма. Таму гэта сапраўды добрае адрозненне ад папярэдніх кінаадаптацый павука, на маю думку. Яшчэ адзін вельмі добры сюжэтны момант – адсутнасць origin story. Гэта класна, што стваральнікі фільма разумеюць, што мы ўжо ўсе выдатна ведаем, як Пітер стаў Чалавекам-павуком. Яшчэ б не ведаць, нам паказалі гэта 2 разы за 10 год. Фільм пачынаецца, калі павук – гэта ўжо супергерой лакальнага маштабу і зорка Ютуба. Але, вядома, Пітер хавае ад усіх сваё супергеройскае жыццё. Увогуле, мне падаецца, што Холланд добра тут выканаў сваю ролю, хаця тут для яго не было такіх момантаў, дзе сапраўды патрабавалася нейкая выдатная акторская ігра. Часткова, дарэчы, і з-за таго, што тут не было origin story, а дакладней смерці дзядзі Бена. Але так, усё, што ў фільме было, Том сыграў добра. Ну і быў там яшчэ адзін асабліва драматычны момант, да таго ж яшчэ са спасылкай на коміксы, але я не буду вам яго спойлерыць, на выпадак, калі вы яшчэ не паглядзелі фільм. Але ўвогуле ўражвае, як Холланд рыхтаваўся да сваёй ролі. Бо Том англічанін, а Чалавек-павук, як вядома, амерыканец. І розніца ў вымаўленні ў гэтых двух краінах вельмі вялікая. Таму, каб папрактыкавацца ў амерыканскім акцэнце і больш увайсці ў ролю школьніка, 20-гадовы Холланд некалькі дзён хадзіў у сапраўдную школу ў Нью-Йорке. І хаця гэтыя розніцы ў акцэнтах цалкам знікаюць пры праглядзе з дубляжом, але мне падаецца, што гэта вельмі крута. Вельмі добра, што антаганіста для Чалавека-павука выбралі адпаведнага. Гэта вам не Альтрон ці Танас, які хоча расфігачыць увесь свет.
Гэта звычайны чалавек са зразумелымі мэтамі і добрай матывацыяй. Яго імя Эдрыан Тумс, мянушка-сцярвятнік. Ён губляе працу з-за Тоні Старка і амерыканскіх улад, і таму вымушаны займацца кантрабандай, каб пракарміць сям'ю. Іграе яго выдатны і вельмі харызматычны Майкл Кітон, адзін з тых актораў, якія перабеглі з DC да Marvel, бо менавіта ён граў Бэтмена ў фільмах Тіма Бёртана. Але што яшчэ больш забаўна, гэта тое, што 3 гады таму Кітон зняўся ў фільме «Бёрдман» у ролі актора, якога памятаюць толькі па яго супергеройскім фільмам і не хочуць прызнаваць яго драматычнай работы. Па сутнасці, у ролі самога сябе. Таму вельмі смешна, што менавіта яго ўзялі на ролю сцярвятніка, злыдня птушкі. Але ўвогуле, калі далей паглыбляцца ў гэтую тэорыю змовы, то Бен Аффлек, які зараз грае Бэтмена, раней здымаўся ў фільме Marvel Daredevil, а Джей Кей Сіммонс, які сыграў Джей Джону Джеймісона ў фільмах Рэймі, будзе камісарам Гордонам у новым фільме пра Бэтмена. О, ладно, я пайшоў кудысьці не туды. Вярнуся да персанажаў. Астатнія ролі тут не такія вялікія. Ёсць Хэппі Хоган у выкананні Джона Фавра, рэжысёра першых 2 частак «Жалезнага чалавека». Хоган працуе на Старка і прыглядае за Пітарам. Ёсць сам Тоні Старк, але яго тут зусім няшмат, літаральна 5 сцэн. Цёця Мэй становіцца ўсё маладзей і маладзей. Сапраўды, вось яна ў Рэйме, вось яна ў рэмейке ад Соні, а вось яна тут. Цікавая асаблівасць, але ў фільме пра гэта і так шмат жартуюць. Аднакласнікі Паркера таксама адрозніваюцца ад коміксных аналагаў. Той жа Флэш Томпсон. У коміксах і ў старых фільмах ён быў тыповым хуліганам-хлопнікам. Тут жа ён хлопец-мажор, які ўжо не б'е Пітера, а толькі здзекуецца і публічна абражае. Ёсць сябар Паркера Нет, які хутка даведваецца пра Чалавека-павука і дапамагае Пітеру ў яго прыгодах. Ёсць яшчэ шмат розных класных камеа, і гэта не толькі Стэн Лі, але не буду іх вам спойлерыць. Рэжысёрам жа фільма выступіў Джон Уотс. Малады і малавядомы рэжысёр, аднак са сваёй задачай ён справіўся. У фільме ёсць таксама характэрны для фільмаў Marvel якасны экшн і спецэфекты, аднак большую ролю тут грае гумар, вельмі добрыя жарты. І я не разумею, чаму фільм у нас атрымаў рэйтынг 16+, бо нічога такога ў фільме няма. Ды і прапаганды гомасексуалізму я там не заўважыў. Дзіўна, карацей. Дык вось, можна падвесці вынікі. Фільм вельмі класны, мне ён спадабаўся на ўзроўні першых 2 павукоў сама Рэймі, а калі адкінуць ностальгію, то можа ён нават і лепей. Пастаўлю яму 9 колаў з 10. Увогуле, 2017 выдатны год для супергеройскіх фільмаў. Шэдэўральны без перабольшвання Логан, Чалавек-павук, не ведаю, як перакласці, Цуда-жанчына, якой я на вялікі жаль прапусціў, але чуў шмат чаго добрага. Што ж, чакаем Лігу справядлівасці. А з вами было Кола агляду. Ставце лайкі, калі хочаце, каб Богуслав зрабіў агляд на новы фільм пра планету Малпаў. Хутка пабачымся!